Ой, добры вечар. Я вось думаю, мне трэба штосьці змяніць. Хаця б прычоску. А што, калі валасы зачэсваць на другі бок? Прывітанне, Яначка. Буслік, добры вечар. Падкажы, калі ласка, можа, мне зачэсваць валасы на другі бок, а? Валасы? Не ведаю. Ты прыгожая з любой прычоскай. Што з табой? Чаму такі засмучаны? Ой, не, нічога. Табе здалося. Не адводзь вочы, зірні на мяне. Што? Буслік, нешта здарылася. Нічога. Проста настрой такі. Проста так настрой не псуецца. Можа, пасварыўся з кім? Не. На занятках цяжка было? Не ўсё зразумеў? Не, усё атрымалася. Заданне выканаў. А можа, табе сумна таму, што навагоднія святы скончыліся? Нават стары Новы год мінуў. Нарэшце яны скончыліся. Чаму ты так? Ай, Дзіўны ты, Буслік. Не разумею цябе. Мы ж разам з табой чакалі Новы год, радаваліся. Ну, добра, што ён мінуў. Пачакай, наперадзе яшчэ кітайскі Новы год. Будзем сустракаць чырвонага каня. Ай, ну не, гэта немагчыма. Што? Раскажы. Чарговы Новы год. Не разумею. На занятках адзін хлопчык даў мне мянушку «Чырвоная дзюба». Ну, як Дзед Мароз чырвоны нос. Ой, не звяртай увагі. Ён неразумны хлопчык. Ага, не звяртай. Астатнія падхапілі мянушку і зараз мяне клічуць не інакш, як Дзед Мароз чырвоная дзюба. Раз-пораз пытаюцца, дзе мяшок з падарункамі. Чырвоная дзюба, дзе нашы падарункі? Што за глупства? Так прыкра чуць з усіх бакоў: «Чырвоная дзюба, чырвоная дзюба». Ой, разумею, Буслік. Я ўжо не магу глядзець на сваю дзюбу і пра падарункі не жадаю чуць, і пра Новы год. Пачакай, мы зараз штосьці прыдумаем. О, можа, забінтаваць маю дзюбу, каб не кідалася ў вочы. Што ты? А як жа ты будзеш размаўляць, есці? І праўда. А калі пафарбаваць яе ў белы колер, а? Каб дзюба стала непрыкметнай. Не, фарба змыецца. Трэба з іншага боку падысці. Усё роўна з якога. Чырвоная дзюба прыкметная з усіх бакоў. Не, я пра іншае хацела сказаць. Трэба тое, з чаго неразумныя дзеці жартуюць, зрабіць сваім плюсам. Як такую доўгую чырвоную дзюбу зрабіць плюсам? Толькі доўгім мінусам. А вось і не. Доўгая і выразная чырвоная дзюба – гэта прымета каго? Каго-каго? Буслоў, вядома. Больш ні ў якіх птушак няма такой дзюбы. Менавіта, толькі ў буслоў. А што за птушкі гэтыя буслы? Ну, птушкі немалыя. Немалыя, Буслік. Буслы, мой дружа, гэта велічныя, моцныя і прыгожыя птушкі. Ты павінен ганарыцца тым, што з роду буслоў. О, я вельмі паважаю сваіх сваякоў. І сябе ты павінен паважаць, бо ты адзін з іх. І з часам станеш дужай і велічнай птушкай. Спадзяюся. Не сумнявайся, ты ж ведаеш, у якія далёкія падарожжы штогод адпраўляюцца буслы? Ну, напрыканцы лета ляцяць на зімоўку ў Афрыку, а вясной вяртаюцца дадому, у Беларусь. Так, двойчы за год яны здзяйсняюць такія далёкія падарожжы. На гэта адважаюцца толькі дужыя і трывалыя птушкі. Добры вечар, сябры. Ой, прывітанне, Маша. Скажы Бусліку, што трэба ганарыцца тым, што ён з роду велічных буслоў. Безумоўна. А ты думаеш інакш, Буслік? Не, Але я спачатку замаркоціўся, што адзін хлопчык на занятках даў мне мянушку «Чырвоная Дзюба». Ой, гэта ён не падумаў, што сказаў. Ці не ведаў, што буслы моцныя і смелыя птушкі. Так, не сумнявайся, буслік. Падчас пералёту ў вырай яны пераадолеваюць да 80 тысяч кіламетраў. Вось бачыш, дружа. А яшчэ буслы падымаюцца ў паветра на вышыню, на якой лятаюць верталёты. Ого, я таксама так буду. Бясспрэчна, расці, набірайся сілы, буслічак. І не зважай ні на якія мянушкі. Буслоў з іх доўгімі чырвонымі дзюбамі людзі вельмі любяць і шануюць. І кожную вясну вельмі чакаюць іх вяртання дадому. І нават дапамагаюць будаваць гнёзды. Я бачыў, як людзі вешаюць колы на слупы ці высокія дрэвы, каб буслам было прасцей зрабіць гняздо. Таму што буслы прыносяць шчасце, калі пасяляюцца побач. Ёсць нават такая прыказка: «Бусел на страсе, шчасце пад страхой». Ой, як прыемна, што нас так любяць. Яшчэ як! Нездарма бусел стаў сімвалам нашай краіны, і Беларусь называюць краінай пад белымі крыламі. Пад крыламі бусла? Вядома, бусла, каго ж яшчэ? Дарэчы, у нашых гарадах і мястэчках вельмі многа скульптур бусла, мастацкіх кампазіцый з ім. Выява бусла ёсць нават на школьных падручніках. Ой, так. Буду ганарыцца тым, што я буслік з чырвонай дзюбкай. А неразумным задзірам скажу, што не Дзед Мароз Чырвоная Дзюбка, а крылаты сімвал краіны. Няхай зайздросцяць. Я рада, што ты ўсё зразумеў. І што твой добры настрой вярнуўся да цябе. Ой, дзякуй вам вялікі. Гэта ваша заслуга. Мы ж твае сябры. А зараз, можа, мульцік паглядзім? Давайте глядзець. А зараз, мае маленькія, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем чароўныя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.